Доброго дня усім! Сёлета Центральной районной библиотецы імя Василя Фёдоровича Проскурова сполняется 75 годов. Шмат перамен адбылося за гэты час. І сёння у нас у гостях Тамара Александровна Валуевич. Чалавек, які 37 гадоў свайго жыцця аддаў працы ў бібліятэцы, пачынаючы з простага сельскага бібліятэкара і заканчваючы дырэктарам раённай цэнтралізаванай бібліятэчнай сістэмы. Сёння, Тамара Александровна, мы пагаворым пра вас, пагаворым пра перамены, якія адбыліся наогул пра бібліятэчнае жыццё за час вашай працы. І першае маё пытанне. Раскажыце пра сябе да працы ў бібліятэцы. Дзе вы нарадзіліся наогул? Все мы з вёскі. Нарадзілася ў сялянскай сям'і на Міншчыне, Чырвенскі раён. Раванічы. Вёска Раванічы, так? Вёска Раванічы. Якая Там сям'я? школу скончыла. Сям'я у нас была складаная. І вялікая, і малая, можна сказаць, бо у бацькі майго мая маці гэта трэцяя жонка. Першая памерла яшчэ да вайны, пакінула 3 дзяцей. Другая памерла в 44 годзе, ужо пасля прыходу, пасля вызвалення Беларусі, але памерла ад сухоту. Бацька быў у Германіі, вывезлі яго і старэйшага майго брата таксама. І вярнуліся яны ўжо ў канцы 45-го года дадому. Маці засталася наогул з 3 дзецьмі, 3 хлопцы ў яе было, і без хаты, бо там у час вайны партызаны ў нас былі, многа было. І зачастую, як казалі, былі блакіроўкі, калі наляталі фашысты ўжо, з паліцаямі і вышуквалі партызаны. Тады ўсё насельніцтва вёскі бегла, хавалася ў балотах. Ну, ўсё так аднойчы адбылося. Але старыя людзі ўжо ж не маглі. Іх, гэтых старых людзей, сабралі у маміну хату, бо там быў свёкар са свякрухай, і спалілі. Маці засталася з дзецьмі без хаты. І ў нас атрымалася сям'я такая, мы казалі, твае, мае і нашы. Бацькавы дзеці, маціны дзеці, а потым я. І колькі ўсіх? І ўсіх было нас 8. Ну, але ўсе ўжо былі дарослыя. Я ўжо была апошняя, так сказаць, і хочу сказаць, што мяне ўсе любілі, шанавалі малую. Зразумела, сама маленькая. Ну, а так дзяцінства, шчаслівае было дзяцінства. Адна. Як і вообще сельскія дзеці, па вуліцы бегалі, так, і гусей пасвіла, і свіней пасвіла. Бацька працаваў конюхам, то і за коньмі прыглядала, выпусціць на луг, і трэба, каб дзе ў шкоду не залезлі. Ну, але ж гэта было між гульнёй. Падросшы ўжо хадзілі мы ўсе, ніхто ў нас не сядзеў. З гадоў 12 мы ўжо ўсе працавалі, у нас быў саўгас. Не калгас, а саўгас. Мы з вясны, уже як толькі школа заканчвалася, мы ішлі працаваць у поле. Садзілі бручку, капусту, потым на сенакос, любімая пара была. Палолі буракі, такія дзялкі ж давалі на кожную сям'ю. І чыталі кнігі. Але і чытаць мы летам не чыталі, не было калі, бо днём працуеш, нараўне з дарослымі, ну, правда ж, дарослыя нам скідку рабілі, як мы дзе на сенакосе былі. А вечарам жа гульня, хіба ж будзеш сядзець. Павячэраў і на вуліцу, а дадому ўжо прыходзіш, як сонца схавалася, ўжо цёмна. Тады на вобмацак ногі памыў, і ўсё. І зранку тое ж самае. А чытаць, чыталі, як у школу хадзілі.
Училася неблага, 4-5, мама хвалілася заўсёды сваім сяброкам, гаварыла, моя Томка добра вучыцца. Ну, а чытаць я пачала таксама такая гісторыя. У мяне племяннік ёсць на месяц маладзейшы за мяне. Ён жыў у Плешчаніцах, а на канікулах прыязджаў заўсёды да нас, маці прывозіла. Мы з ім і выраслі разам. Дык вось ён любіў вельмі чытаць. І ён мяне прызвычаіў. Мы нават залезлі на гарышча на хату і знайшлі там «Вайну і мір» Толстого. Чытаць пачала ў школьнай бібліятэцы, у мяне таксама была вельмі добры бібліятэкар. Яна мяне пускала, яшчэ ж былі бібліятэкі з закрытым доступам. Стаяў такі бар'ер, прыходзіш, кніжкі стаеш, і табе адтуль з паліц падаюць тыя кніжкі. Яна мяне запускала туды к сабе, я выбірала тое, што я хацела. І я, як помню, я ў школе вельмі любіла чытаць Янку Купалу і Якуба Коласа. Вершамі, але я чытала больш сур'ёзныя рэчы іхныя. І «Новую зямлю», і «Сымон Музыка», і драмы Янкі Купалы, і «Паўлінку» чытала. Вось такі, сама яшчэ была, так было мне гадоў 12. В такім узросце я ўжо пазнаёмілася з класікамі. Скажите, Катя ласка, что подштовхнуло вас, спортсменку, комсомолку, просто прыгажуню, приехать до нас на Ганцевщину? Так что, адукацыя такая атрымалася. Я пасля школы наогул марыла стаць настаўніцай. Пасля 8 класаў паступала ў педвучылішча Магілёўскае, не прайшла па конкурсу. Пасля 10 я хацела таксама ў педвучылішча, толькі ў Мінску ўжо. Але там пасля 10 класаў прымалі толькі на выхавальніцы дзіцячага садка. Брат сказаў, ты ў дзіцячы сад не пойдзеш працаваць. Ідзі ў педінстытут. Пашла і не прайшла ж, конечно. Прыехала ні з чым дадому. І тут якраз сельскі бібліятэкар пайшла ў дэкрэтны отпуск. Мяне ўзялі туды працаваць. Я там працавала, раней жа такіх отпускаў па догляду за дзіцем не было. 4 месяцы і ўсё, і прошу на работу. Так і атрымалася, што я папрацавала ў бібліятэцы, і мне спадабалася. І ў 68 я паступіла ў Магілёўскі бібліятэчны тэхнікум, у 70-м закончыла яго. І прыехала на Ганцевшчыну. Чаму? Як я прыехала? Вы ж, напэўна, і чуць не чулі, што гэта за Ганцевічы. Калісьці нам у тэхнікуме адна выкладчыца казала, не едьце ў Віцебскую вобласць, там пуста. Не едьце ў Гродненскую вобласць, там пераважна жывуць каталікі, і вам будзе там цяжка. Магілёў гэта само сабой адпадала. І заставалася Брэстская, Мінская. Але я такая па натуры романтык, села і паехала ў Брэст. А адтуль мяне накіравалі ў Ганцевічы з управлення культуры. А хто на той час быў начальнікам? Начальнікам была Тетяна Петровна Сідарук. Яна была таксама ў дэкрэтным отпуску, і я замяшчала Настасія Адамаўна Патапчык. Цудоўная жанчына. Яна мяне... І ваша першае працоўнае месца? Маё першае працоўнае месца Раздзялавіцкая сельская бібліятэка. У якім стане была бібліятэка? Якія ўражанні у вас ад бібліятэкі? Раскажыце, вось, прыехалі ў Раздзялавічы. Я дзяўчына вясковая, таму далёкая. І таму пра Раздзялавічак, тое, што тут легенды хадзілі пра гэту вёску, я нічога ж гэтага не ведала. А там была раней прыклубная бібліятэка, і год, як до 70-го года, ператварылі ў сельскую бібліятэку ўжо. Было такое. Ўсё і прыехала. Сельскі клуб, цяпер там людзі жывуць у тым клубе. Маленькі пакойчык, 11 квадратаў. Стэлажы, стол. І ўсё. Гармонік. Але гармонік гэта быў клубны. Але стаяў у мяне. Так я пачынала. Вёска
Ну, добрая вёска, вялікая была вёска. На той час уже больш 1000 жыхароў жыло. А як вас сустрэлі жыхары? Вот з'явілася маладая дзяўчына. Ну, па-першае, я попала на кватэру к вельмі добрым людзям. Недалёка ад бібліятэкі я жыла. Вось, была такая працоўная, цудоўная сям'я Рабцевічаў. Яны мяне трымалі за сваю, гаварылі: Тамарка, уставай, Тамарка, ідзі есці. Ну, я таксама іх не цуралася. Я магла і бульбу пачысціць, і падлогу памыць. Ну, дзень вялікі, ну што было рабіць? Вельмі добрая сям'я, я іх заўсёды спамінаю з падзякай. Ну і пэўна ад гэтага, але сям'я была такая строгая. Вось, колькі я жыла, да нас хлопцы ў хату не хадзілі. Дысцыпліна была. Я заўсёды была спакойная. Наогул мяне моладзь сустрэла добра, і людзі добра сустрэлі, загаварылі на мяне ізбачка. Бо ізба чытальня ж, ізбачка. В бібліятэку бегалі, школа насупраць была, бегалі ў асноўным дзеці. Дзяцей было многа. Як толькі званок празвініць, так і нясуцца з тымі кніжкамі. Кніжак было мала. Дзяцей было многа ў кожным класе. І была задача, як іх гэтыя кніжкі пераразмеркаваць між імі, каб яны не чыталі па 5 разоў одно і тое ж, але такое было. На вёсцы было 6 прозвішч. Сем'і былі вялікія. Як прыйдуць, 3 Колі Рабцевіча. А которые Прозвішчы аднолькавыя. не ведала. Потым мне ўжо загадчыца клубам падказала, і мы з ёй на фармулярах пісалі яшчэ у вугалочку вулічнае прозвішча. Тады я пачала разбірацца з гэтым. А так, прыйдзе Коля Рабцевіч, а які ты Коля Рабцевіч, а который ты Коля Рабцевіч, пакуль угледзіш у той фармуляр. А наогул настаўнікі былі чытачамі. Якія мерапрыемствы вам даводзілася праводзіць? Мерапрыемстваў такіх вялікіх я не праводзіла на той час. У школу хадзіла, з дзецьмі размаўляла. У клубе мы з Таццянай была загадчыцай клуба. У асноўным былі танцы. Тады, як сабіраліся, прыходзіла 2-3 чалавекі ў бібліятэку, не штаб форм. Кніг было мала, так? Кніг мала было. І наогул яшчэ, я вам скажу, што і культуры чытання не было. Вёска далёкая, вёска працавітая. Яны ўсе разумелі, што іх шчасце ў зямлі. І таму яны больш працавалі, больш займаліся сваімі справамі, чым чыталі. Такая была моя праца. Там я была 1,5 года. Але мяне не крыўдзілі. Хлопцы ж всякія бываюць. Я да іх паставілася добра, яны да мяне. І мы з усімі, і з дзяўчаткамі дружылі. Тамара Александровна, затым вы працуеце загадчыкам аддзела абслугоўвання, не? Мяне забралі бібліятэкарам у дзіцячую бібліятэку. Там працавалі 2 адзінкі было, бібліятэкар і загадчыца, а потым з 72-го года ўявілі адзінку чытальнай залы. І мяне Валентина Иосифовна пайшла шагом у чытальную залу, а мяне ўзялі бібліятэкарам, перавялі з раздзела. Я на той час уже в інстытут поступила. А чым адрознівалася праца у сельскай бібліятэцы і у гарадской бібліятэцы, скажем так? Конечно, адрозніваецца. Тут мноства чытачоў. Было 2 школы. До нас хадзілі яшчэ з Любашаўскай 8-годкі, з Ганцавіцкай 8-годкі. Працаваць уже было значна
ну і цікавей. А дзе бібліятэка размяшчалася? Бібліятэка размяшчалася на другім паверсе Дома культуры, але не адсюль, не з плошчы, а там, Збоку. над сцэнай. Мгм. Там такі быў пакой даволі вялікі, цяпер там, па-моему, касцюмер, знаеце, што. Ну, вот Это там дзіцячая была? Это была там дзіцячая А бібліятэка. раённая? Так. Перайшоў аддзел культуры ў Домсавету, а там на другім паверсе ён размяшчаўся да гэтага, і туды перавялі ўжо раённую бібліятэку. Ну, а потым уже летом, в 72 годзе, мы перабраліся у той памяшканне, дзе цяпер знаходзіцца музей. Там была дзіцячая бібліятэка. Там была дзіцячая бібліятэка. Тамара Александровна, у 1976 годзе адбываюцца перамены ў бібліятэчным жыцці краіны наогул. Ствараецца раённая цэнтралізаваная бібліятэчная сістэма. І вы працуеце загадчыкам аддзела абслугоўвання. Як вось такія перамены сказаліся на працы? Наогул, калі зайшла размова пра цэнтралізацыю бібліятэчнай справы, то наша ЦБС і наш раён і Бярозаўскі раён былі першымі у Брэсцкай вобласці, якія перайшлі на цэнтралізаванае бібліятэчнае абслугоўванне. Это увесь 75-й год мы уже працавалі над стварэннем этой сістэмы. Упарадкоўваліся штаты, састаўляліся агульны каталог на ўсе выданні, якія маюцца ў раёне. Ну, працы было многа. А штаты уже пайшлі ад колькасці чытачоў. І атрымалася, што ў дзіцячай бібліятэцы не хапала чытачоў. І скарацілі одну адзінку. Я наогул хацела па жыцці быць бібліёграфам. Мне вельмі падабаліся каталогі, карткі, сядзіш тут і часопісы. Бібліёграфам патрэбна нарадзіцца, напэўна, это такая работа. Я хацела, але я ўжо заканчвала інстытут. І калі прыйшла пара ўжо вызначацца з кадрамі, выходзіла, што маю адзінку як бы скарацілі чытальную залу. Але ж мяне спыталі, кім я хацела быць. Я сказала бібліёграфам, а была камісія з Брэсцкай абласной бібліятэкі. Мяне паслалі загадчыцы. Вось так я апынулася на працы ў Доме культуры. Працавала до 84-го года. Памяняўся кантынгент чытачоў. Там былі дзеці, тут людзі дарослыя. І у кожнага свае ж прынцыпы, свае погляды. І калектыў. Там я была сама сабой, у мяне была цудоўная загадчыца Тацяна Іосіфаўна Багуцкая, царства ёй небеснае. І тут я сама ўжо ў кіроўцы выбілася, і мне прыйшлося цяжкавата спачатку. І памаленьку дзяўчата працавалі цікавыя, вясёлыя. Памаленьку збіліся ў калектыў і веянні такія былі новыя, і клубы па інтарэсах, і літаратурна-прапагандысцкія групы. І ўсім гэтым трэба было займацца маленьку-паленьку. Як кажуць, працуй старанна па 8 гадзін у дзень і станеш кіраўніком. І табе здарыцца магчымасць працаваць па 12 гадзін у дзень. Вам неўзабаве прапаноўваюць пасаду дырэктара бібліятэчнай сістэмы. Узгадайце, каля ласка, з кім вам давялося працаваць падчас людзей? Людзі вакол былі розныя, з асобнай павагай. Згадваю Галіну Івановну Коўш, царства небеснае. Яна працавала загадчыкам. Яна была загадчыкам аддзела камплектавання. Цудоўнейшы чалавек. Яна для многіх, для тых, хто працаваў у яе калектыве, яна была і за сяброўку, і за калегу, і за маму. Это ўсе скажуць тыя, хто працаваў у яе калектыве. Вялікая сетка была бібліятэчная. Сколькі было? 28 бібліятэк. Было 2 ў горадзе і
26 на селе. Амаль ва ўсіх сельскіх населеных пунктах працавалі сельскія бібліятэкі. Камплектаванне было цудоўнае на той час. Я памятаю, Присылали много. Целые экземпляры, по несколько экземпляров несколько книг экземпляров на сельской присылали. библиотеке. Много было. Много працы было в отделе комплектования. А обслуговування вже займалися читачами. Так само цікаво було, різні ж люди приходили. Хтось прийде, покладе книжки. Була у нас одна жінка така, їй завжди треба були книжки одного формату. Вот такие вот, и все. Большего не Неважно про что. Вот такие. Ну, подбирали такие. Другие читачи были такие, что они зайдут за стеллаж, станут и могут 2 часа простоять читать там за стеллажом. Нет, только поглядишь, читай, хай читай. Много было цікавих людей. А кого вы, Тамара Александровна, згадаєте з сільських бібліотекарів? Сельских много. Цудовные люди были. Алена Николаевна Радюк, Анна Адамовна Муха, Ирина Ивановна Казак. Много я так. Кого еще? Нона Михайловна Бокон была цудовный работник. Галина Алексеевна Савенец, лучше. Много працювало цудовних людей. Такі люди, які любили книгу і любили людей. Что головне, коли что маєш, то хочеться і поділитися з кимось. Ось такі люди, вони завжди потрібні в бібліотеці. А як ви лічите, що кардинально змінилося з вашим приходом в роботі? Я маю у виду організаційний аспект. З приходом на керівничу посаду. Зміни, які відбулися, зміни завжди відбуваються оттуль. Что нам скидал той методичный центр, и областные, и республиканские, а то шли измены. Это ж 84-й год, як ви стали, 85-м перебудова почалася. Тяжкие годы пришли, Так. вельми тяжкие. Было И финансовые, и по-другому. много. Спочатку это была эйфория, пришел Горбачев, то это вообще так было нам цікаво, столько открытости было. Читали, слухали радио, телевизор глядели. А потім прийшли другие, пришло и розчарування. Всього було в житті. І змінялася, і бібліотека змінялася. Фінансування зменшилося. Были годы, коли наша библиотека выписывала 2 газеты, только ни одного часу выписала. Але все пройшло, все пережилося ніяк. Сьогодні цудовна бібліотека в моєму городі. Скажите, з якими цікавими людьми вам довелося зустрічатися? Цікавих людей много. Письменниками. Василь Федорович Проскуров, редактор газеты, вельми любил гостей. До его ехали многие поэты, прозаики, проходили тут журналисты практику и так само привозили с собой цікавих людей. Ось тоді мне пощастило бачити многих. Я знаю, тут и Евгения Нищец была, и Василий Быков, и Нил Елевич. Приезжал, так? Приезжали, были, наведывали библиотеку, наведывали, и на встречу возили мы их, и сами удельничали. Позднее что? Позднее помінявся накерунок роботи у многих. Пришло поняття, що треба покинуть нащадкам своим память про свою родиму, природне. І у нас з'явився вельми цікавий накерунок краєзнавства. Ось тоді ми взялися за наших земляків. До нас приїжджали ті хлопці, які тут народилися, виросли, откуда пішли в літературний світ. Много, с Баранович хлопцы приезжали, с Иванова приезжали,
собираліся кагалами і з'являліся до нас. Цікаве життя було на той час. І ще, гэта такія сустрэчы літаратурныя, а яшчэ мы задаліся мэтай сабраць фальклор мясцовы. І у нас мы аб'яўлялі конкурсы на лепшы альбом по краязнаўчага характару. Много было. Тут завадатарам у нас была Гарэвіцкая сельская бібліятэка. Вельмі много цікавых матэрыялаў ад яе прыйшло. Вельмі цікавыя матэрыялы былі у Бучанскай сельскай бібліятэцы. Там быў настаўнік Карпеня Фёдора Карпеня. Вось ён вельмі такі быў краязнаўца заядны, і збіралі мы легенды, паданні. Цікавыя паданні, легенды у нас собирала Любов Алексеевна з Ліпска, Зайка. Найцудоўніше яе здольнасці былі такія паэтычныя ў самой. І яна вельмі цікава записывала много. Нацкі хуст у нас таксама завадская вельмі много стварыла. Нават некаторыя легенды увайшлі потым у кнігу Віктора Гардзея Ганцаўшчына. Да. Ганцаўшчына. Там ёсць і тры легенды, паданні Ганцаўшчыны. Так, вось цікава працавалі. Потым мы в бібліятэках стараліся і ў сельскіх, і ў нас мы арганізоўвалі выставы. Вось калі мы перайшлі ў гэты будынак, першая выстава у нас была выстава рушнікоў Крысюк. Творчыя выставы арганізовалі. Так. Тое фае, дзе цяпер размяшчаецца Феафанія Евстафьевна. Першая майстра, народная майстра на Ганцаўшчыне. Гэта была найцудоўнейшая выстава. А потым уже з'явіўся ў нас Іван Караленко. На той час прыехаўшы ў Ганцавічы, і яго першая выстава адбылася менавіта ў нас у бібліятэцы ў фае. Чытачам заўсёды цікава творчыя выставы. Так, вось, паглядзець. І адкрываюцца імёны новыя, знаёміцца, гэта цудоўна. Вышуквалі, дзяўчаты працавалі. От Валентина Івановна Шадаміцкая, загадчыца абслугоўвання, была ўжо на той час. Яна вельмі цікавілася гэтымі пытаннямі, заўсёды адшуквала нейкія таленты і старалася, каб гэтых людзей ведалі ўсе. А вы як лічыце, што лічыце самым выдатным і станоўчым у працы бібліятэка? Станоўчыя, вучышся ў людзей. Контакты з людзьмі, яны разнастаят наше жыццё, даюць штуршок да нейкіх новых дзеянняў, дапамагаюць пазнаёміцца з сусветам. Кожны чалавек — это сусвет. Ну і не толькі ж людзі, але ж і сярод кніг гэта таксама такі плюс у нашай працы. Ну, з кнігай ты можаш быць і не бібліятэкарам, а быць з кніг. Правда? Ну, ты першы даведаешся, ты прапануеш. Я заўсёды вось лічу, бібліятэкар, ён павінен як у магазине. Зойдзеш у магазин, які-небудзь зайдзеш, і не ведаеш, што купіць, але чакаеш парады ад продавца. Так і быстрэй выбераш, і ўсё. Так і в бібліятэцы. Мора кніг, так? Многія чытачы губляюцца. І наколькі гэта добрая парада бібліятэкара, слушная парада, узяць кнігу. Ну, але так, як вы задавалі пытанне, то кніга — это інструмент для бібліятэкара, так? Это так, як там у фотографа фотоапарат, то у бібліятэкара кніга, мастацкае слово. Ну, а і ты ж хочаш, каб не толькі ты ведала это слово, але і людзі. Ну, правильно, люди приходят с запытами, ты повинен быть и знать. Не здарма ж, вось, наприклад, в університеті культуры, и я заканчивала институт культуры, мы учили ўсё. На основу сельскохозяйственной творчасці, вышэйшую математику, інфарматику, на той час еще толькі пачыналася.
марксізм, ленінізм, науковий комунізм, філософія, економіка, трошки, уже не да, політэкономія у нас була. Для чого це? Для того, щоб чоловік Бути прийде, свідомим. який прийде з таким запитом, про який ти не чула, щоб ти мог щось знайти. Коротше кажучи, бібліотекар потрібно, щоб був начитаним. Так? Начитаним – це І комп'ютер. грамотним. Комп'ютер. Коли не ведаєш сам, то у тебе повинні бути такі інструменти, з допомогою яких ти знайдеш. А як ви лічите, Тамара Олександровна, бібліотекар повинен мати вищу едукацію? Я думаю, що повинен к этому імкнутися. Бо Сподіваюся, сьогодні такий світ, що наогул, як я сміюся, у нас у республіці тепер обов'язкова вища едукація. Тепер ще, як не послухаєш, ще учаться. Ну, а де ж бібліотекар не повинен відставати, він повинен йти трошки напереді за своїм читачем. Тамара Олександровна, що мені хотілося задати таке питання. Я згадую вечерину, розвітальну вечерину, коли мы вас отправляли на заслуженный отпочинок. Хочу сказать, что ложно слез. Плакали подначаленные. И... Ну, яким потрібно бути керівником, щоб подначаленные так шкодували розвітуватися? Ну, это людям судить. Ну, як я можу сказати? Я старалась, може, я була трошки, як сказати, мягкая, своїх, ліберальная такая, тепер кажуть. Я сподівалася завжди на своїх колег. Я їм вірила. Я довіряла. У вас був тил такий? У меня был моцный тыл, у меня были загадчики отдела цудовные люди. У меня библиотекари были и Валентина Ивановна Шаламинская, и Алена Даниловна Лелес, и дитячая библиотека, там еще такие были профессионалы, такие цудовные, вообще жанжины. Молодые, Галина Миколаевна Пупач, это ж золото дала. Тому я доверяла своим людям, своим колегам. І, не знаю, наогул треба бути яким? Потребувальним, знаючим, по-перше. Треба, перш чим потребувати, треба відати, що ти потребуєш. І ще трошки бачити наперед. Потребувати, то ти потребуєш, але ж ти сам ведаєш, що це не зробить. Бо це немагчыма зробити. Ну, як кажуть, дрэнны кіраўнік ведае, што зрабіць, а добры кіраўнік пакажа, як трэба рабіць. Ну, як вы лічыце, а якім патрэбна не быць кіраўніку? Не быць крыклівым, сварлівым. Трэба ўмець сказаць тымі словамі, якія чалавек зразумее цябе. Крыкам нічога не доб'ешся, толькі азлобіш чалавека больш. Ну, потребовальным треба быць. Трэба ўмець паставіць чалавека на месца. Дапамагчы. Парадай, словам. Ну, а можа, дзе і дзеяннем. Калісьці мы ехалі в сельскую библиотеку и рабілі перастаноўку кніжнага фонда. Якісь стеллажи Так, тягали стеллажи, переставляли разные синяки на руках. Так, и учили непосредственно библиотекара, там учили, сами учились. Не забывали, короче. Ехали в библиотеку, мы ведали склад книжного фонда, например. Я любила. Я у кожной библиотеці ведала, де що стоїть. Ну, это так само ж добре для керівника. Ну, зараз крышечку поговоримо ще про книги з вами. Скажите, ось яка любимая книга вашей семьи? Книга семьи? Что мы читали? Ну, кожного своє, мені здається.
А такую, как вы Да. прочитали, то муж читає, не было у вас такого? Ну, от муж апошнім часом Проскурова читав. Ось. Потім він читав мені Кожевникова «Щитий-меч». Мне очень нравится. Ну, подобалась мне эта книжка, и он так само читал. Прочитав. Ну, бачите? Ну, и он у меня больше читает на русской мове. Не тримується за белорусской. Я не могу сказать. Ось девчатки, мы любили Пушкина, лирику. Я сама любила Пушкина со студентских годов. Много вершов ведала его. Какую еще тут пригадать? Книг стоит много дома. Вот, колись ж собирали книжки, подписные выдания есть, и особенные выдания. Вот что подавалось, то и... А скажите, ось экранизация якой книги вас разочаровала? Вы же, конечно, больше прочитавши книгу. Вы знаете, я теперь не пригадаю, але я так скажу. Все равно, як не старайся, фильм и книга Это завжди это два твори різні. Там-то коли не читав книгу, ще усприймаєш. Фільм. Угу. От. А потім, не знаю, от опошнім часом недавно була екранізація «Угрюм реки». Так? Не глядели по телебаченню? У меня стоит двухтомник «Угрюм реки». Я глядела ще ту экранизацию с Людмилой Чурсиной, там вот теми актерами. И мне этот фильм сподобався теперь. Такое совпадение такое отрималося. Потім ось телесеріал есть з Каменской. Так? Ну ось мені подобається Яковлева в этой роли. И я читаю все, что в экранизации, эти все вот Маринины романы с Каменской, я их так само читаю. И як читаю, то Каменская это у меня Яковлева. Виявляється. Конечно. А сучасних авторів кого ви читаєте? Ось білоруських? Так. Что с белорусских? Есть беллетристику, мне сподобалася Батракова. Ее «Площадь согласия», другие романы. Цікаво написано, мова такая цікава. Читаю. Проскурова люблю, Гордея люблю перечитать. Потім люблю почитать Кажедуба, напевно. Кажедуба з задовольненням перечитала недавно. І вообще його не тільки про Ганцевича цікаво написано. Потім, кого ще вам назвати? Навоменку, колись почитываю. Вот. Короткевич, Василь Быков. Быкова люблю. Его проза цікава вельми. Короткевич так само. Наогул люблю читать больше минулые годы. И это относится и тому это, что у сённяшніх авторов много очень недохопу. Я люблю, как было пригожа написано, как была мова соковитая, как были описания цудовные, такие развернутые. Но сённяшние авторы некоторые, їх немагчыма. Їх шмат, скажем так. Їх шмат, тому, напевно, і якість не така. Я лічу, яны пачинаючі. Я лічу, што калі ёсць поспехи ў нашай працы, то это дзякуючы вашай працы таксама, потому что ваша школа, яна жыве. Я спадзяюся, што я зрабіла нешта карыснае для ганцаўшчыны, для сваіх калег, што ўсё это працягваецца. І спадзяюся, што будзе працягвацца. Усё наперадзе. Так. І сваім чытачам хацелася б пажадаць, каб заходзілі часцей в бібліятэку, бо сапраўды гавораць, што калі чалавек перастае чытаць, ён перастае думаць.
До зустрічі в нашій бібліотеці.